Знаходзімся з кароткім аднадзённым візітам у Рыме. Тут былі праведзены сустрэчы з кіраўніцтвам Міністэрства замежных спраў, дарадцамі прэм'ер-міністркі Італіі. Асноўная задача і мэта была фіналізаваць тыя дамоўленасці пасля візіту Святланы Ціханаўскай, ейнай сустрэчы з прэзідэнтам, прэм'ер-міністркай і міністрам замежных спраў, спікерам парламента, у прыватнасці па падтрымцы палітвязняў, па міжнародным гуманітарным фоне. Ну і таксама вось толькі што выйшлі з Анатолем з Сената, в парламенце сустракаліся з лідарамі буйнейшых партый, які і ў кааліцыі, і ў апазіцыі. І вось толькі што выйшлі сустрэчы з кіраўніком групы за дэмакратычную Беларусь Філіпа Сенсі. Якія, Анатоль, у цябе вынікі ўражанні? Многие наши подписчики уже ведают, что в итальянском парламенте у нас самая великая группа, 66 парламентариев. Филиппо Сенси не только кіраўнік, але вельмі активный. Загляните до его на социальные сетки, вы увидите там шмат постов по Беларуси. А по выниках встречи, у нас как минимум там каля десятка пунктов атрымалось, что мы будем робить. Это будут заявы, якія датычаць чарнобыльской катастрофы от группы. Это абмяркоўвалі пытанне падтрымкі палітвязняў. Магчыма, сюды даедуць некалькі палітвязняў і зробяць супольную прэсавую канферэнцыю. Таксама гаварылі пра стажыроўкі для маладых беларусаў. Некі і нестандартныя крокі, як падтрымаць палітычных вязняў. Гаварылі пра міжнародную супрацу. Італія далучыцца да стварэння групы за дэмакратычную Беларусь у парламенцкай асамблеі АБСЕ. І гэта толькі невялікі пералік. І таксама падтрымку для нашага цэнтра дэмакратычнай супольнасці ва Флорэнцыі, шэлтара. Учора з намі таксама была Юля Юхно на сустрэчах, таму таксама каб цэнтр і шэлтар для дапамогі беларускім палітвязням у Флорэнцыі працягваў сваю працу і дапамогу. Жыве Беларусь! Жыве!